Кніга выхаду, раздзел 3. А Маісей пасвіў авечак для Етры, цесця свайго, святара Мадыянскага. І калі гнаў ён статак па-за пустыню, прыйшоў да гары Божай Гарэб. З'явіўся яму анёл Господаў у полымі агню, сярэдзіны куста. Бачыў ён, што куст гарыць, але не згарае. Тады сказаў Маісей: «Пайду і ўбачу з'яву гэтую вялікую, чаму не згарае куст». А Господ убачыў, што ён пасоўваецца, каб паглядзець на з'яву. Паклікаў яго Господ сярэдзіны куста і сказаў: «Маісей, Маісей!» Ён адказаў: «Я тут». І сказаў ён: «Не падыходзь сюды, здымі абутак з ног тваіх, бо месца, на якім стаіш, ёсць зямля святая». І сказаў: «Я Бог бацькі твайго, Бог Абрагама, Бог Ізаака і Бог Якуба». Схаваў Маісей твар свой, бо не адважыўся паглядзець на Бога. Сказаў яму Господ: «Убачыў я смутак народа майго ў Егіпце і пачуў лямант яго ад безлітаснасці наглядчыкаў яго. І ведаючы пакуту яго, я спусціўся, каб вызваліць яго з рук егіпцян і вывесці з гэтай зямлі у зямлю добрую і прасторную, у зямлю, што ацякае малаком і мёдам, да мясцін хананеяў і хітэяў, амарэяў і феразеяў, і гівеяў і іевусеяў». Вось крык сыноў Ізраіля дайшоў да мяне, і убачыў я смутак іх, як прыгнятаюцца яны егіпцянамі. А ты ідзі, я пашлю цябе да фараона, каб ты вывеў народ мой, сыноў Ізраіля, з Егіпта. І сказаў Маісей Богу: «Хто я, каб ісці да фараона і вывесці сыноў Ізраіля з Егіпта?» Адказаў яму ён: «Я буду з табой, будзеш мець гэты знак, што я паслаў цябе. Калі выведзеш народ з Егіпта, будзеш служыць Богу на гэтай гары». Маісей сказаў Богу: «Вось, я пайду да сыноў Ізраіля і скажу ім: Бог бацькоў вашых паслаў мяне да вас. А калі яны запытаюць мяне, якое імя яго, што я адкажу ім?» Сказаў Бог Маісею: «Я той, хто ёсць». Сказаў: «Так скажаш сынам Ізраіля: той, хто ёсць, паслаў мяне да вас». І зноў сказаў Бог Маісею: «Гэта скажаш сынам Ізраіля: той, хто ёсць, Бог бацькоў вашых, Бог Абрагама, Бог Ізаака і Бог Якуба, паслаў мяне да вас. Гэта імя ў мяне навек, і гэта памятны мой знак з пакалення ў пакаленне. Ідзі і збяры старэйшын Ізраіля і скажы ім: Господ Бог бацькоў вашых з'явіўся мне, Бог Абрагама, Бог Ізаака і Бог Якуба, гаворачы тым, якіх наведаў. Я наведаў вас і убачачы ўсё, што адбылося з вамі ў Егіпце. І сказаў: я ўвяду вас ад смутку Егіпта у зямлю хананеяў і хітэяў, амарэяў і феразеяў, і гівеяў і іевусеяў, у зямлю, што ацякае малаком і мёдам. І яны паслухаюць голас твой, і ты, і старэйшыны Ізраіля пойдзеце да цара Егіпта і скажуце яму: Господ, Бог гебраяў, з'явіўся нам. І цяпер мы пойдзем у дарогу на 3 дні у пустыню, каб прынесці ахвяру Господу, Богу нашаму. Але я ведаю, што не адпусціць вас цар Егіпта, каб вы пайшлі, хіба праз магутную руку. І я выцягну руку маю і удару Егіпет усімі цудамі маімі, якія учыню пасярод яго, і пасля гэтага адпусціць ён вас. І дам мне ласку гэтаму народу з боку егіпцян, і калі выйдзеце, не выйдзеце вы з пустымі рукамі, а кожная жанчына папросіць ад сваёй суседкі і ад гаспадыні сваёй срэбраны і залаты посуд, а таксама адзене, і апранеце ў яго сыноў і дачок вашых,
і абярэце Егіпет.